Жанчына Мільшчыны і яе справа – маштабны абласны перасовачны праект, ініцыяваны аб'яднаннем «Белая Русь». Ён стартаваў 15 мая ў Маладзечні і прымеркаваны да года беларускай жанчыны. Экспазіцыя ўжо падарожнічае па раёнах Мінскай вобласці, расказваючы аб гісторыях поспеху працы і грамадскай ініцыятыве жанчын рэгіёну. Кожная гераіня – прыклад прафесіяналізму, сілы духу і адданасці сваёй справе. В районной библиотеке проходит диалоговая площадка, встреча членов Республиканского общественного объединения «Белая Русь», нашего актива Солигорского, с героиней проекта, областного проекта Минской областной организации «Белая Русь», которую мы делегировали от всего Солигорского района. Она представляет калийную отрасль, естественно, потому что наш район промышленный, и это богатство наше. И, конечно, в год белорусской женщины этот проект очень актуален. Поэтому мы сегодня собрались на выставке, на которой представлены 23 района и город Жодино. И каждый район выставил свою изюминку того человека, который уникален в профессии, который достиг определенных высот. Тваром Солигорскага района стала Наталья Чайко, начальник отделения флотацыйнага узбагачэння ААД «Беларусь-Калий». Наталья прызнаецца, праца – гэта частка яе жыцця, і яна па-сапраўднаму ёй падабаецца. Кожны дзень прыносяць новыя задачы і магчымасці, а блізкія і родныя заўсёды падтрымліваюць яе, дапамагаючы рухацца наперад і дасягаць новых вяршыняў. Свою деятельность я начала с поступления на Солигорский горно-химический техникум. После окончания техникума я пошла в центральную лабораторию. Сначала я проходила практику там, когда училась в техникуме, а потом меня взяли туда на работу. Есть задачи, которые поставили, и их нужно очень быстренько решать. Вот это, наверное, самое сложное, а остальное все решаемое. Можно сказать, что работа – это практически это наша жизнь. Потому что мы проводим на работе большую часть времени. Они меня поддерживают, и муж, и дети. Они понимают, что мама, если пришла с работы, вот спрашивает, как у тебя дела? Вот сегодня видят, что вот настроение, ну вот что-то, ну не переживай. Ну сегодня так, завтра будет лучше, завтра. Сегодня не получилось, значит получится завтра. Вы, идете вперед, вперед и вперед. Спикеры на асабістых прыкладах доказали, что сучасной беларускай жанчыне пад сілу любыя задачы. Ад кіраўніцтва найскладанейшымі тэхналагічнымі працэсамі на горадаўтваральных прадпрыемствах да выхавання дзяцей і рэалізацыі маштабных сацыяльных праектаў. Праца і задавальненне ад яго галоўная крыніца вынікаў і поспехаў як для кожнага работніка, так і для ўсяго прадпрыемства. Калі чалавек займаецца каханай справай, гэта адчуваецца ва ўсім, у энергіі, у станаўленні да задач, у жаданні развівацца. Менавіта такія людзі рухаюць наперад вытворчасці і цэлыя галіны, а іх прыклад натхняе іншых. Гісторыя Наталі Чайко – яркае пацвярджанне. Любоў да прафесіі і падтрымка блізкіх ператвараюць звычайную працу ў справу жыцця, а справа жыцця ў поспех агульнай справы.